Вас вітає інфармаційная служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. У эфире новины час мясцовый. Сегодня в выпуску. Герои мужнага народа. У Малодзечні адбыўся мітынг рэквіем, прысвечаны міжнароднаму дню вызвалення вязняў фашысцкіх канцлагераў. Сеткавы наркамаркетинг. Колькасць прадстаўнікоў моладзі, уцягнутых у наркабарот, імкліва расце. Як супрацьстаяць такому бізнесу, на днях абмеркавалі ў доме прэсы праваахоўнікі і прадстаўнікі беларускага радыё. Перамаглі мацнейшыя. У лядовым палацы адбыўся чэмпіянат вобласці сярод каманд раённых аддзелаў следчага камітэту. Герои мужнага народа. 11 красавіка ў свеце адзначаецца памятная дата – Міжнародны дзень вызвалення вязняў фашысцкіх канцлагераў. У многіх куточках Беларусі узгадалі трагічныя падзеі Вялікай Айчыннай вайны, аддалі дань памяці загінулым салдатам і ахвярам жудасных падзей. У Малодзечні адбыўся мітынг рэквіем, пабывала на ім і наша здымачная група. Горад Малодзечна быў акупаваны 26 чэрвеня 1941 года, а ўжо 1 ліпеня пачаў дзейнічаць канцэнтрацыйны лагер. Шталах нумар 342 быў адным з самых буйных месцаў масавага знішчэння людзей, вядома надзвычай жорсткімі і нечалавечымі умовамі. Холад, голод, хваробы, цяжкая фізічная праца. У лагеры смерці знаходзіліся не толькі ваеннапалонныя, а таксама мірныя жыхары, жанчыны, дзеці і сталыя. За суткі ў шталагу памірала каля 300 чалавек. Не повторять ошибки прошлых поколений, не допустить того, чтобы вновь началась война, потому что это то, что невозможно изменить, повернуть обратно. И главное, наверное, в этот день это вспомнить всех погибших, вспомнить этих людей, которые отдали свою жизнь ради нашего светлого будущего. И, конечно, донести нашей молодежи, нашему молодому поколению о том, что самое главное, что мы имеем, это жизнь. И сохранение жизни – это наша главная задача. Страшная падзея – сімвал трагедыі, смутку і адначасова стойкасці і бязмежнай мужнасці людзей, што волею лёса аказаліся ў лагеры смерці. Многія з іх былі яшчэ зусім малымі, але за калючым дротам ім прыйшлося развітацца з дзяцінствам назаўсёды. Няніла Катковіч ва ўзросце 6 год трапіла ў канцлагер Азарычы. Загнали нас в Красный берег, посадили в теплушки, ну и повезли до Азарыч. А там высадили, кто умер, тех нас окружили, кругом поставили костер, с трупов сделали, трупы эти шевелились, как жгли. А потом нас погнали пешком по лесу, загнали в концлагерь. Там уже людей было полно, меня мама подвернула ногу, мы шли самые последние, пришли, уже сухого места не было. Кругом была вода. Там под сосонкой то ли солдатик, то ли гражданский, одетый в военную форму, был мертвый, лежал. И эту сосонку никто не занял. Мы немножко толкнули его и расположились. 5 детей и 4 взрослых. Назад вялікая сям'я вярнулася на палову меншай. Жахлівыя злачынствы і зверствы гэтай старонкі гісторыі надзвычай балючыя. На жаль, жыхароў з Малодзечынскага раёна, якіх катавалі менавіта ў шталагу нумар 342, ужо няма ў жывых. Няўмольна ляціць час, сталае пакаленне адыходзіць, а надзея на шчаслівую будучыню бацькаўшчыны ускладаецца на маладое пакаленне. Я считаю, что современному поколению нужно знать о подвигах своих земляков, которые пожертвовали своей жизнью ради нашего чистого неба и мирной жизни. Чтобы нам было легко дышать, чтобы мы не видели всю эту страшную войну, которую видели наши предки, чтобы мы всегда знали о том, что были люди, которые стояли за нас горой. Праваслаўны святар правёў сумесную малітву за супакой памерлых душ. Кветкі і вянкі да мемарыяльных дошак усклалі прадстаўнікі улады, міліцыі, МНС, члены прафсаюза і БРСМ, Фонда міру і мясцовыя жыхары. Сурова ўстаюць успаміны і ноччу цёмную і днём. Нават праз дзясяткі гадоў не загаіць балючыя раны. Я родом сама с Могилевщины мы. И в 43-м году захватили, много семей каких захватили и вывезли. И с братьями, и с отцом, и с матерью я поехала. И там во время бомбежки убила мою маму. Вот. И мы пробыли там. Это в 43-м году нас вывезли, в 45-м мы приехали, 2 года пробыли.
33 150 чалавек. Такая колькасць людзей загінула ў Шталагу толькі па афіцыйных дадзеных. Кожны год на сценах мемарыяльнага комплексу з'яўляюцца новыя пліты з імёнамі памерлых у канцлагеры. Гэта вынік працы гісторыка-патрыятычнага клуба «Пошук». За 33 гады, дзякуючы яго дзейнасці, былі увекавечаны 2300 імёнаў. Мы с архивами работаем, вот саксонские объединения, выходим на сайты, через каких-то родственников, архивы разные у нас, через Подольск. То есть вариантов, начиная с 1987 года, у нас было очень много. У нас ведь не только, что мы нашли узника, увековечили и забыли. Мы еще ищем близких людей, родственников, потому что ведь сюда приезжают сыновья, которые никогда не видели своих отцов. Я сегодня рада, когда я прихожу сюда, в общем-то, я вижу, что это наша работа, не зря. Толькі ў гэтым годзе усталяваны 6 мемарыяльных дошак, а гэта імёны 150 вязняў. Іх лёс паламаў калючы дрот. Як падзяка за подзвіг і напамін жывым о памерлых, быць годнымі памяці катаваных. Такая задача стаіць перад сучаснасцю. Алесь Ушакова, Степан Марченко, МКТБ. Каля 10 000 прызыўнікоў будуць накіраваныя ў беларускае войска гэтай вясной. У гэтыя дні ў ваенных камісарыятах завяршаецца медыцынскае абследаванне прызыўнікоў, праходзяць пасяджэнні камісій, у ходзе якіх прымаюцца рашэнні аб месцы службы будучых салдат. Асаблівасцю чарговага прызыву з'яўляецца тое, што на службу ў рэзерве будуць прызваны студэнты беларускіх вышэйшых навучальных устаноў сельскагаспадарчага профілю, якія выказалі жаданне прайсці такую службу. Адпраўка ў войскі новага папаўнення пачнецца з 14 мая. Ваенную прысягу новабранцы ўзброеных сіл прымуць 12 чэрвеня. Беларускія аграрыі правяліся ў ранніх яравых больш, чым на палове плошчаў. У рэспубліцы засеяна 53% ад запланаванага. У Малодзечынскім раёне гэта лічба складае 51%. Ужо засеяна 3600 гектараў. Хутчэй за ўсіх спраўляюцца з пасяўной у філіяле аграфірма «Лебедзева Руб Мінскэнерга». Праз некалькі дзён завершыцца работы і ў гаспадарках Селіўцы, Заскавічы, Маладзечынскім райаграсервісе. Акрамя збожжавых культур актыўна вядзецца сяўба яравога рапсу. Гаспадаркі закупляюць насенне гібрыдаў кукурузы беларускай і малдаўскай селекцыі. Таксама вядзецца падсяванне і падкормка шматгадовых траў і іх перазалужэнне для стварэння трывалай кармавой базы. Не забываюць вяскоўцы і пра іншыя работы, напрыклад, уборку камянёў з палёў. У Беларусі сталі больш будаваць жылля. Так, у першым квартале гэтага года ў краіне пабудавана 1 070 000 квадратных метраў жылля. Гэта складае 112% да аналагічнага перыяду мінулага года. За 5 гадоў у Беларусі на 12% скарацілася чарга маючых патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. На дадзены момант у спісе знаходзіцца каля 630 000 чалавек. Пра гэта распавёў намеснік прэм'ер-міністра Анатоль Сівак. У 2021 у краіне збіраюцца пабудаваць 4 мільёны квадратных метраў жылля. Дадзеная норма прапісана ў пастанове Савета міністраў. 1 200 000 квадратаў неабходна пабудаваць у Мінскай вобласці. Сфера аховы здароўя Беларусі гатовая да трэцяй хвалі COVID-19. Пра гэта заявіў міністр аховы здароўя Дмітрый Пеневіч. Кіраўнік ведомства заклікаў беларусаў актыўна прышчапляцца супраць каронавіруса. У медустановы Мінскай і абласцей паступіла новая партыя 100 000 доз вакцыны «Спутник Ви». Спісы жадаючых прышчапіцца фарміруюць у паліклініках па месцы жыхарства. У Мінскай вобласці вакцыну супраць COVID-19 атрымалі больш за 13 000 чалавек. У першую чаргу гэта работнікі аховы здароўя, адукацыі, сацыяльных службаў. Усяго мяркуецца прышчапіць не менш за 60% насельніцтва вобласці. Сеткавы наркамаркетынг. Колькасць прадстаўнікоў моладзі, уцягнутых у наркабарот, імкліва расце. Куратары гарантуюць пачаткоўцам багацце, прыгожае жыццё і псеўдабяспеку. Як супрацьстаяць такому бізнесу, на днях абмеркавалі ў доме прэсы праваахоўнікі і прадстаўнікі радыёіндустрыі. У нарадзе прыняла ўдзел рэдактар Маладзечнай ФМ і МКТБ Інна Пудакевіч. Колькасць школьнікаў і студэнтаў, якія трапілі ў самым прамым сэнсе гэтага слова ў наркасеткі Беларусі, на жаль, павялічваецца. А спосаб збыту з рук у рукі сышоў мінулае. Абсалютна ўсе наркотыкі прадаюцца апасродкавана праз схованкі і закладкі. Інфармацыя размяшчаецца на старонках інтэрнэт-крам, таму ўся працэдура гандлю смерцю нагадвае сёння сеткавы маркетынг. Кар'еру ў такой сферы ўсё часцей робяць падлеткі і моладзь. Жаданне зарабіць – галоўная прычына, па якой яны згаджаюцца на прапановы ўдзельнічаць у забароненым бізнесе, а потым становяцца фігурантамі крымінальных спраў. Праваахоўнікі запэўніваюць, знайсці закладніка яны здольныя максимум за 3-6 месяцаў. Попадают в наше поле зрения дети из благополучных семей.
Буквально вот из 10 человек только один мальчик из семьи, у которого 5 детей, ну, из многодетной семьи, и вот подтолкнуло его желание там что-то приобрести. Еще одна история, расскажу вам, то, что коллеги поделились. Второй мальчик, вот, у него настолько вот этот легкий заработок, вот он к нему шел, он заработал порядка 50 тысяч долларов, а когда он говорит, я уже не считал, я не знаю, сколько у меня на карте. А потом говорит, это было все так легко и так доступно, что я уже просто не смог остановиться. Закон есть закон, вы сами понимаете, да, и когда они садятся в тюрьму на достаточно серьезные сроки, и только после этого родители начинают вникать в жизнь своего ребенка, вот это вот вызывает вот совсем такие эмоции нехорошие. То есть, ну вот, и нашим сотрудникам, поверьте, очень тяжело, когда приходит мама, плачет, а как же так, а что он уже не пойдет домой? Ну, не пойдет домой, да, потому что часть 3, это тяжкая статья, это от 6 до 15 лет лишения свободы. Прапановы незаконнага заробку паступаюць моладзі часцей праз масавую рассылку ў сацыяльных сетках і папулярных месенджерах. Інструкцыі для кандыдата ў распаўсюднікі простыя: узяць зелля, пакласці ў пэўнае месца, атрымаць грошы. Цікавы квест для падлеткаў. Праваахоўнікі блакуюць спецыфічны контент, але, як падкрэсліваюць спецыялісты Міністэрства інфармацыі, заблакаваць можна толькі тое, што знаходзіцца ў адкрытым доступе, а так званы закрыты інтэрнэт застаецца па-за зонай дзеянняў. В подавляющем своем большинстве эти группы закрытые. Еще раз повторю, в них попасть не так просто. Послать, можно там, например, выявить модератора, отправить модератору там в личку там какую-то информацию, если модератор посчитает необходимым. Он ее либо дальше будет продвигать, либо не будет продвигать. Там тоже не так все просто, в интернет войти там и так далее. Пользуйтесь сайтом, размещайте на сайтах госорганах. Вот у нас так было как-то разговор. Я говорю, ну от того, что мы на сайте Министерства информации разместим, дети, нельзя пользоваться там тем-то, тем-то, тем-то. Вот мне просто для интереса, сколько ж детей увидит вот эту вот информацию. Цяжка знаходзіцца ля вады і не напіцца. Спачатку маладыя людзі ўключаюцца ў працэс збыту, а потым пачынаюць і самі спрабаваць. А пытанні затрыманых сведчаць аб тым, што недастатковая работа з падлеткамі вядзецца дома. Міліцыя рэкамендуе не саромецца і часцей зазіраць у кішэні сваіх дзяцей. Калі там апынуліся ізаленты, зіп-пакуначкі, банкаўскія карты, прычына насцярожыцца. Наркотики всегда первым делом тянутся к ним молодые люди. Вот. И где есть вот, положенное воспитание родителям, где вложено в семье нетерпимость, там, конечно же, и мы замечаем таких, да, когда именно есть внимание со стороны родителей к своим детям. А мы хотели бы отметить, что такая нетерпимость к наркотикам, к потреблению, либо к распространению должна быть в целом в обществе. И все общество должно быть настроено на то, что наркотики – это не просто плохо, это то же самое, что как те заповеди «не укради, не убей» и так далее. И зачастую вот, те, кто ввязывается в сбыт наркотиков, они их сбывают, они их делают это путем там, закладок, называем минирование. Но они никогда не задумываются о том, какие будут последствия. И всегда успокаивают себя тем, что я это делаю тихонько, я не передаю из рук в руки. И в конечном итоге успокаивают еще и себя тем, что они не видят глаз своей жертвы. Ведь у нас в прошлом году от передозировок началось, от употребления наркотиков началось 89 человек. Каб данесці бацькам пра наркапраблему, вартавыя апаратку вырашылі выкарыстаць і такі канал інфармацыі, як радыёэфір. Кіраўнікі топавых радыёстанцый краіны падахвоціліся дапамагчы з крэатывам падысці да прафілактыкі. Важна без фармалізму і толькі з прыцэлам на вынік. Поспех пакажуць сацыяльныя даследаванні. Асацыяцыя радыёвяшчальнікаў Беларусі сёння для гэтага мае ўвесь неабходны інструментар. Інна Пудакевіч, Алексей Андрыеўскі, МКТБ, Мінск. У Малдзейшынскім раёне працягваецца прафілактычная акцыя цвярозы кіроўца. З пачатку года на тэрыторыі раёна зарэгістравана 14 дарожна-транспартных здарэнняў. 1 чалавек загінуў, 18 атрымалі траўмы. Адно ДТЗ адбылося па віне п'янага кіроўцы. Падчас акцыі працуюць рэйдавыя групы, у іх складзе супрацоўнікі ДАІ і іншых службаў міліцыі грамадскай бяспекі. Яны дзяжураць у тым ліку каля кафэ і клубаў, асабліва ў вячэрні і начны час. Як сведчыць статыстыка, аварыі, учыненыя нецвярозымі кіроўцамі, маюць найбольш цяжкія наступствы. Новы кодекс аб адміністрацыйных правапарушэннях, які ўступіў у сілу ў сакавіку, прадугледжвае больш жорсткае пакаранне для аматараў выпіць. Калі ступень ап'янення да 0,8 праміля, парушальніка чакае штраф 100 базавых плюс пазбаўлення правоў на 3 гады. Калі больш за 0,8 праміля, то сума штрафу складзе 200 базавых велічынь.
А гэта на сённяшні дзень 5800 рублёў. А таксама парушальніка пазбавіць правоў на 5 гадоў. Прафілактычная акцыя будзе доўжыцца да 19 красавіка. Перамаглі мацнейшы на спартыўнай пляцоўцы лядовага палаца ў горадзе Маладзечна адбыўся чэмпіянат сталічнага рэгіёна сярод каманд раённых аддзелаў следчых камітэтаў і аналагічнага ўпраўлення па Мінскай вобласці. Каму усміхнулася спартыўная фартуна ў рэпартажы нашага карэспандэнта. Рэспубліканскія спартыўныя турніры па міні-футболу з удзелам аддзелаў следчых камітэтаў – гэта ўжо традыцыйныя мерапрыемствы. І некаторыя спаборніцтвы, між іншым, праходзілі менавіта на базе ДЮСШ «Алімпік-2011». А вось абласны чэмпіянат стартаваў тут упершыню. Арганізатары і ганаровыя госці пажадалі камандам перамог, балельшчыкам яркіх уражанняў ад матчаў, а перад стартам добры настрой падаравалі ўсім прысутным артысты харэаграфічных калектываў. Прагучаў дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь, и команды отправились на короткую разминку. Данный чемпионат посвящен десятилетию образования Следственного комитета, а также Году народного единства. Целью чемпионата является спортивное и здоровое воспитание наших людей. Физическая подготовка занимает неотъемлемое место в процессе работы наших сотрудников, потому что Следственный комитет является военизированной организацией, и задачей является не только расследование уголовных дел, а также, скажем, занятия физическим спортом. Удзел у турніры прымалі 6 каманд, прычым фарміраваліся яны па занальным прынцыпе. У маладзечанскую футбольную дружыну увайшлі таксама прадстаўнікі аддзела следчага камітэта з суседняй Вілейкі. Каб выйсці ў фінал, камандзе пераможцы патрэбна было правесці 4 сустрэчы. Кожная гульня – это 2 таймы па 15 хвілін з перапынкам. Першымі на пляцоўку выйшлі каманды Маладзечна і Барысава. Первый тайм закончился со счетом 1-0 в нашу пользу Молодеченского районного отдела Следственного комитета. У нас, значит, команда состоит из наших сотрудников, там 2 вилейских еще за нас играют. В общем, до этого мы ни разу не играли вместе, поэтому как-то тяжело пока после первого тайма говорить о каком-то взаимодействии, но в целом команда играет хорошо, соперник, ну, будем честны, чуть-чуть слабее играет. Понятно, у всех разная подготовка. Очень хотелось бы сказать спасибо тому, кто организовал это такое мероприятие. Вот, учащимся 14-й школы, которые выступили так очень красиво. Очень классная обстановка и хорошие условия для игры. Суддзі прапанавалі камандам гуляць не па выбываючай сістэме. Гэта значыць, што прайграўшы адзін матч, футбалісты маглі рэабілітаваць сябе ў другім. У выніку першае месца заваявалі спартсмены з абласнога ўпраўлення следчага камітэта Рэспублікі Беларусь па Мінскай вобласці. Добрую гульню паказалі таксама прадстаўнікі Дзяржынскай, Салігорска. Па выніках турніру будзе фарміравацца і зборная каманда Мінскай вобласці на рэспубліканскія спаборніцтвы. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. На чэмпіянаце Міністэрства ўнутраных спраў па рукапашным баі, які прайшоў у Магілёве, залаты медаль заваяваў участковы маладзечанскага РАУС Алексей Дубовік. Капітан міліцыі заняў першае месца ў вагавой катэгорыі звыш 100 кілаграмаў. Чэмпіён займаецца ў фізкультурна-спартыўным клубе «Гладыятар» пад кіраўніцтвам трэнера Александра Панцюхова. У скарбонцы маладзечанскага участковага больш за 500 медалёў з розных турніраў. Гэта не толькі рукапашны бой, але яшчэ кікбоксінг і ушу. Першае месца ў суперцяжкай вазе на чэмпіянаце МУС Алексей Дубовік называе адной з галоўных сваіх перамог. Участников около 130 спортсменов, очень много мастеров спорта. Вот. В моем весе было 4 или 5 мастера спорта. Сложно, конкуренция большая, все ребята опытные, тем более, что в супертяжелом весе одна ошибка может стоить выигрыша либо проигрыша. Поэтому везде надо было все аккуратно делать, просчитывать тактически. Но это спорт. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Нагадаю, вы можете сачыць за навінамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльнай сетцы УКонтакте, Аднакласніках і Instagram, а таксама у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы.